Радыётэатр. Лепшае. Шчырае прывітанне ўсім, хто слухае зараз канал «Культура», дасылаюць гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка і вядучы Владзімир Трапянок. Дарагія сябры, мы працягваем радыёсустрэчу пад знакам стагоддзя Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы, 95-годдзя беларускага радыё і далей складаем анталогію сумесных запісаў. Сёння, а таксама ў наступную сустрэчу спыняем увагу на 1984 годзе, калі створана радыёверсія спектакля «Вечар» па аднайменнай п'есе Алексея Дударова. Гэта пастаноўка Валеры Раеўскага і сёння ўпрыгожвае афішу купалаўскага тэатра. Прымушае задумацца пра адказнасць перад роднымі, пра жыццё, адзіноту і надзею. Но мы пачуем першую частку спектакля рэжысёра Барыса Эрына. Запіс, які зафіксаваў галасы сапраўдных карыфеяў нацыянальнага тэатра, прасякнуты шчырасцю, глыбінёй, праўдзівасцю, роздумамі, як важна заставацца чалавекам. Ролі выконвалі Ганна, народная артыстка СССР Галіна Макарова, Васіль, вясковая мянушка Мульцік, народны артыст СССР Віктор Тарасаў, Мікіта, вясковая мянушка Гастрыт, народны артыст Беларусі Павел Дубашынскі. Слухаем першую частку радыёверсіі спектакля «Вечар». Кто там разорался? Пеструшку тут попить. О! Что? Середина то. Сонейко! Сонейко! Уставай! Уставай, і сёння трэба жыць. З табой, з зямлёй, з людзьмі. Людзі добрыя ўсе, мусіць, толькі забыліся пра тое. Некуды бягуць, едуць, ляцяць. Ці то ад каго ўцякаем, ці то каго даганяем. Ліха нас разбірае, якая нам галавешка трапіла ў штаны. Як у чыгунку жавем. Як быццам нас на огонь паставілі, аж бурбалкі, аж пара прэ. Невядома толькі, хто гэтую поліўку сёрбаць будзе, калі яна ўрэшце зварыцца. Ну, давай, укалоніш вадзіцы, вядзерца першае вот так, а? Иди вот так вот. О, ага. Ну, давай наверх. Давай, иди сюда. Вот такая не пляска. Вот тут. А. Ну, дай. Сённяшні паспрабую. Вот так вот. О. Это на твою хату, Сёмка. Вот такое. Як паспакайнеть? Няма спакою і дабрыні не знойдзеш. Дабрыня яна ціхая. Ну, яшчэ паўвядзерца. О. Гэта на твою хату, Пятрок. Вот. Думаеш, во, Сонейка, ай, не глядзіць яшчэ. Думаеш, во, глупствам займаюся. Няма каму ваду з калодзежа чэрпаць. А калодзеж чыстым павінен быць. Яго чэрпаць трэба, каб вада у зямлю не пайшла, каб не застаялася, каб чыстая была. Ну, о, я і бяру з яго штодня. За былых суседзяў сваіх, за дзяцей іх, ну і за свайго сына. А о, гада, паўвядзерца, о, на твою хату, Іван. О, дзеці нашы, о, грамацеі сталі, о, грамацеі. Яны табе і пра космас адбарабаняць, і Бога на лапаткі пакладуць. І калі захочуць, дак дакажуць, што і Іуда некалі добрую справу зрабіў. А вось толькі дзяцей сваіх на свет пушчаць не хочуць. Ці то баяцца, ці то саромеюцца, ці то хочуць, каб ім жыць не заміналі. Дык ты ж сам жывеш і другім дай. Ненароджаныя дзеці, як быццам памершыя. А, слухаеш, Сонейка? О, слухай, слухай. Што, напэўна, цёмна там, холадна. Ну, дядя, у космосе, конечно, у космосе. А я думаю, а чтоб калі б мае бацька, маці ўзялі ды не нарадзілі мяне. Дык я б, напэўна, ніколі ім гэтага не дараваў бы. Угу, салодкага, праўда, салодка мала з'еў. Тры вайны адпляскаў. Махноўцы шашкамі секлі. У 32-м кулакі на кладзішчы да крыжа цвікамі прымалацілі. У фінскую ногі адмарозіў. Потым у партызанах дык немцы расстрэльвалі, а потым ваяваў, дык 2 разы кантузіла, 3 разы параніла. І гэта яшчэ не ўсё. 3 дзяцей на вайне пахаваў. І пасля я ваенная няшчымніца была, і перун хату паліў, і карова здыхала, і жонка памерла. А апошні сын 5 гадоў не піша. Толькі паўспамінаць, дык язык забаліць расказваць. О! Ага. О, встаеш. Ага. Ну, хадзі сюды. Вот так во. О, а то ўжо певень у не хрып, цябе гукаючы. Ну, радую, што ты там скажаш. Давай. Добрай раніцы, таварышы. Сёння аўторак, 31 ліпеня. А я думаў, што 32-го. О! Ганна. Ганна, ідіть. Вона, ідіть. Зараз запытае. Эй, чаго ты там, Васіль, скажа? Зараз, хто там, Васіль? О! Ну, чо? Чаго это ты, Василий? А? Что, Анна, что? Ну, хадзі сюды бліжэй. Да лаўкі. Бубніш нешта сам з сабой. Што бубніш? Маліўся ці што? Маліўся. О, размаўляў, вон сонцам размаўляў. О, да. Ага. Ашалеў пад старасць. Чаго? Ашалеў. Ну, вот, да. З Богам трэба размаўляць, з Богам. О, А ты немаведама з кім. он немаведама з кім, вон, а. Свеціць і грэе. Усё на зямлі ад святла і цяпла. І калі душа ў чалавека светлая і цёплая, значит, кавалачак сонейка па зямлі ходзіць. Ёсць такія людзі, ёсць, Ганна. Ё. Ой, грэх, грэх. Што грэх? Ну, з кім хачу, з тым і размаўляю. У нас свабода совесці. Вон радыё правялі, я з ім размаўляў. Тэлевізар паставілі, я з ім гаманіў. Надакучыла. Я ім адно, а яны мне другое. А мяне зараз з сонейкам размаўляю, вон свеціць і маўчыць. Слухае. Ага. Доўга ты пражывеш, Васіль, доўга. Кінь ты 20-ы год на пенсію вона. Прыкмета ёсць такая. Пагаварыць табе яшчэ з кім-небудзь хочацца. Пагаварыць. А перад смерцю чалавек заціхае і маўчыць, як тваё сонейка. Колькі гэта табе? 80, во. А мо і болей, лічыць надакучыла. Так ты што, старэйшы за мяне? А ты думала, вон. О, тады і мне трэба смалець да тваіх гадоў. Смаляй. Ага. На здароўечка смаляй. Сло, сло. О, вады з калодзежа вазьму. Бяры. Сонейку. Да памагчы? Ганна. Ганна. Оня, глядзі. Чаго это ты? Едзе нехта у вёску. Дзе? Едзе, во. Ну, глянь, вон, не па. Вот. А, павярнуў. У займішча, мабыць. Гришка твой не піша. Знік пасля арміі, як у балота праваліўся. Ай, зусім забыўся, што ў яго бацька ёсць. Жыва б Наста была, пісаў бы, прыязджаў бы. А твоя праўда. Бацькоў дзеці хутчэй забываюць. Хутчэй. Васілёк, сон бачыла. Ну, Мо разгадаеш? Цыганку знайшла. А ты ж сонейку молішся. Сонейку, ну давай. Ну, кажы, разгадаю. І Ваньку бачыла, старэйшага свайго. Ну-ну. Быццам поле жытнёвае, роўненькае, роўненькае. А над ім неба чысценькае, чысценькае. Неба чысценькае было? Ага. І жаўрукі вісяць. Здаецца, ідзе мой Ванька по этому полю. Раз пораз з кішэні жменю зерня дастае і во гэтак во, пад ногі сыпля. Сыпля? Ага. Так, во. А я вон там на узмежку стаю і думаю, навошта ён зерня кідае ў зямлю? Жыта ж ужо зялёнае, у калосе пайшло. А ён нанова пачаў перасеваць. Спытацца хацела, дык голасу няма. Ён і пайшоў, і не спыталася. Не спыталася. Ага. Ну, добры сон. Ага, ну-ну. Так, а, неба чыстае было? Чысценькае, Во, чысценькае. Чыстае неба к добру. Ага. Жыта было? Ага, было. Хлеб к добру таксама. Ага. Жаўрукі ў небе таксама к радасці. Ага. Добры сон, усё. Василько, а Іванька ж нябожчык, а людзі кажуць. Так ён жа ж без весці. Ну, ціха. Дурніца старая, без весці жа. Ну, што ты, добры сон, чакай. Чаго чакаць? А, радасці, добра нейкага, ўсё. Чакай. Ну, то дзякую табе. Дзякую. Пайду казу паіць. Василько, у займішчы пайду. Ідзі. Мо прынесці чаго табе, Хлеба, а? во, хлеба прынесі. Ага. Хлеба прынесі. І пенсію яшчэ не павінна пенсію даць. Ага. Вот давай. Добра. То дзякуй табе, дзякуй. Зайшло слова за маё. Васіль, Я тут. Ау, калі паміраць думаеш? в сераду. Што? У, гэта ці што? Ну, у якую ліха яго ведае, толькі што ў сераду як піць даць. Памру, значыцца, зранку. Во, абмыюць вадой во, з гэтага калодзежа. Дык халодная ж. Это табе холодная, а мне акурат. Весь чацвер паляжу ў хаце. Потым у пятніцу на кладзішча. А там два выхадных піць гуляць. На гэта сотню другую пакіну. Брэшаш, Што? не веру. Ова. І ты баішся, баішся, павінен баяцца. Што? Ну што ты ў жыцці бачыў, каб з лёгкай душой смерць прымаць? А ўсё трэба прымаць з лёгкай А, душой. брэшаш. А ты не гаўкай. Прыйшоў да старога чалавека і пра смерць бая. Знайшоў пра што. А я, можа, на ўсю сотню замахнуўся, можа, як даўгажыцель гор. На што табе столькі свет А во, капціць? хачу, каб унукаў дачакацца, каб даведацца, што маё насенне пусціла корані на гэтай зямлі. Яны ж, можа, ўжо ёсць, а ты не ведаеш, унукі, корні. Піша каму-небудзь твой Грышка? Піша мне во. Брэшаш. Піша, о, Брэшаш. Мае не пішуць, і твой павінен не пісаць. А мне піша нядаўна во. Брэшаш. Піша. Ты калі нарадзіўся, Мікіта? Ну, восенню. О, правильно. Што правильно, што... У каляды тебе матка з бацькай рабілі у самую сцюжу і на сугробе. Вось душа у тебя і трымалася холодная, як жаба. А цябе... А меня на печи, на гарачых вуголлях, і ўсё, ідзі дадому, ідзі дадому. З табой пагаворыш, дык потым всю ночь всякую поскудь снится. Не, ладно, пагляджу я, ці такі ты будзеш вясёлы, калі гэта сука косаю ўсур'ёз за цябе возьмецца, я пагляджу. Мікіта, а можа мне давядзецца паглядзець. Ты ж ад сваёй злосці капыты адкінеш. Вон, твар, як жоўты кукіш. На гэта не спадзявайся. Ага, здурнеў я ці што на чужую смерць спадзявацца. Век не спадзяваўся, не буду. От здохну, а цябе перажыву. Ой, Мікіта, пакарала цябе, Мікіта, сонца за нешта. Все люди, увесь свет, сам сабе ты не любы. Ляжыць у цябе нешта на душы. На зберкніжцы ў мяне ляжыць, а не на душы. Пачакай. Пачакай. Едзе нехта. Ага. У вёску едзе. Павярнулі. Павярнулі. Бо грыбы прыкацілі. А ты ўжо ўзрадаваўся. Не прыедуць. Далібог мы з табой, як крумкачы ці чарапахі, тыя гадоў 130 пражывём, а яны і на хаўтуры не прыедуць. Сорамна будзе ў труне ляжаць. Чё ты так вот пра смерць любіш пагаварыць? Не раўнуючы, як я пра свой рэўматызм. Дык у мяне ж хвароба. Яна праклятыя косці ломіць. Хочаш, не хочаш, а будзеш і памятаць, і гаварыць. А пра смерць чё? Дай сказаць. І на які д'ябал языком мянціць, праклінаць, прымервацца да яе. Не спужаеш і не ўцячэш. Дай сказаць, я табе кажу. Да і добрую яна справу робіць, што і не кажы. Калі раней часу не з'яўляецца і без страшных хвароб зводзіць чалавека да сонца. Маладым, здаровым месца расчышчае для новага пасеву, новага Ты, жыцця. не спыніся ты, поп пракляты, ці не. Гавары, ну. Не разумею, як так можна. Всё яму добра, всё яму хораша. Што за народ? Б'юць іх добра, апошнія адбіраюць, хай. Дзеці забыліся, так і трэба, а самому ж смерць у вочы глядзіць, захоць любая чарку дам. Лапухі ўвесь век перад усімі гнуцца, скараюць. Так перад жыццём жа Скараецца. скараемся, Мікіта. Ну, дурань ты зацяты. Перад жыццём. Яно ж і маці наша, і бацька, і цар, і бог. От пагляджу я і ці... Не хадзіў бы ты да майго калодзежа, а, Мікіта? Хадзіў і буду, не забароніш. Ага, во. Забараніць не магу. Гэта калодзеж, уся вёска калісьці з яго всю ваду піла, самае смачнае, самае чыстае ва ўсім раёне. Як самае смачнае ў цябе, Ага. а самае чыстае ў цябе. О, ты, тьфу! Што ж ты робіш? Вырадак ты. Мікіта, на святы калодзеж пляваць. Гэта ж вада душу мягчэйшая робіць. І галаву яснейшая. Яму такі во Доўгі век жыву, што з маленства яе п'ю, а ты што ж? Васіль, Васіль, хадзі сюды, хадзі. Растлумач ты мне. От хоць забі, не разумею. Ты проста прыдурак, ці толькі прыкідваешся? Сонцу, як людаед, моліцца. Вада, дык у яго не проста вада, жывая, нябожчыку на пяткі капні, у скокі пойдзе. Здзяцініўся пад старасць, нездарма цябе Мульцікам клічуць. Ідзі ты, Мікіта, Не, пойди вот. не пайду. Ідзі, не трывож майго сэрца. Не пайду, вуліца не твая. Моя. Вуліца не мая, тады злазь з лаўкі. Злазь з лаўкі, лаўка мая, сам рабіў. Эх, Гэтымі рукамі. эх, падавіся ты сваёй лаўкай. Мая. А, І ўсё. Куркуль. Міраед. Ага. Перажытак кулацкі. О, Он. он, сталоўка ўжо. Адчынілася, Мікіта. Ідзі, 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 ідзі. У замішча, вон, гуляш калгасны І есть. пайду. Вадзіцы з майго калодзежу папі і ідзі. Ідзі. І пайду, а ты бульбы нішчымнай давіся. Хе-хе. Яешню буду, з салам сёння буду есць. Ага. Куркуль. Яйкі свае і сала сваё. Міраед. Сам сябе ўсё жыццё карміў, кармлю і карміць буду да смерці. А, брэшаш, грошай шкада. На што я на табе, што ты Богу взятку даваць уздумаў? Взятку грошай не шкада. Не хачу нават пад старасць, як той клоп жыць. Хадзіць па зямлі і ў сталоўцы сёрбаць абед. Гэта ж сорам. Гэта не сорам, гэта общественное питание. Во-во-во-во. І потым я заслужыў, у мяне пенсія. Пенсія. Пенсія хутка ва ўсіх будзе. Хто толькі нас гуляшамі будзе карміць. Во. Ведаеш, хто ты? Ведаю, ведаю. Элемент я. І не наш. Во, ты шкада наш. Бяда народная. Я калі-небудзь на цябе ананімку напішу. Вось побачыш, вось побачыш. Прыйдзеш да чалавека, понимаешь, за вадой, а ён табе насіш куркуль міраед. Кулак. Сонейка. Сонейка. Ты не крыўдуй на яго. Душа у чалавека баліць. На зямлі нарадзіўся, вырас. А рук да гэтай зямелькі ніводнага разу не прыклаў. А зямлі ласку любого сваю аддаць трэба. Вось тады яна і накорміць, і сагрэе, і суцешыць, і сілы дасць пад старасць. Яна жывая. Дачка твая, наша маці. Слухаеш? Ага. Ну, пайду свінату сваю карміць. Чуеш, вішчыць. Ой. Ручухны мае, ручухны. Што гэта вы так расхадзіліся, ці не на дождж збіраецца? Не падобна, як быццам. Ага. Ну, га, ну тупай сюды. Ідзі. Кончай молиться. Ой, будем веселиться. Хлеба купила. Ага. А пенсію я она принесла. Пенсии не дали, нет. Кажет, что ты с завитушками расписываешься. Какими А я без завитушек. Давай, Василий, давай. Ну, что тебе дать? Страсяни костями. Ой, ой. Покажи самодеятельность. Так ты ж, мабуть, пиво у столовцы выпила. Василек, Василек, письмо тебе принесла. Письмо. От кого? Ну, от кого ты думаешь? А ну давай. Не-не, ну, не-не, табе радость. Так ты уже меня порадуй. З Гоцай Лявоніху з прыпеўкам, як да вайны на маёлцы. Ну, не дуры головы, адкуль письмо, Ой, скажи. ой, язык заплетается вот. Джер, джер, джер. Джезказган. Во-во-во-во-во-во-во. От Гришки. Лявоніху, Лявоніху, Василек, Ну что ты, Лявоніха. як маленькая, честное слово. А так забей, не Давай. отдам, не отдам. Ёлки-моталки. А давай табе кажуць, а то зараз самую шчупаць пачну вот там. Ай, спужаў, мяне ўжо можна шчупаць. Вот ты ей-богу. Лявоніху, Василь, а то зараз пайду. Я же растрясуся, Ганна, я же. Растрасу. Пайду я дам толькі пад вечар, дай Бог. Ай, каб ты згарэла. Ну, на. Не-не, не, пад музыку, Вот пад так во. музыку. Вот так во, я приступлю. Лявоніха не Що, що, Анна? была, не мытую мне кашулю дала. Ну, чаго ты стаяць? Стаіш як кол, ну танцуй, Я ж, танцуй. я ж скажу, растрасу. А, Туры, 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 ну, шачкі ты падымай. Ну, а цяпер у прыседку. Ну да, Оп! прыседкі. Ну, оп! Ой, ой. Чаго это ты, а? Порхаўка старая. Прысідкі ёй трэба. З маім здароўем Лявоніху. Хадзі, во, разгінай мяне, каб табе не ведаю што. У мяне ж сярэдзіна. А, Госпадзі, што ж рабіць? А? О, Што прыся, рабіць? далоня ў сярэдзіну. Куды? Да не кулаком, Куды? а далоней. Ну. Так во. О, так во. Не, вышэй трошкі. Ну, сюды. О, чокнута. Ці ж можна так з чалавека здзекавацца? Ну, ладно, ладно табе. Дай толькі разагнуцца, ты ў мяне балетам о, заскачаш. Вот так трымай. Цяпер бяры за галаву. Дзе? Так, ну вот, Ну, да. да другой рукой бяры за галаву. Ну, вот ну, тут. ну. Разгінай. Ой, Ой, нічога не выйдзе, усё. Цягні на лаўку, пакладзі як-небудзь. Сам буду разгінацца. Ай-оечкі, как жа я ведала. Галавой жа ж думаць трэба. Самадзейнасцю ёй захацелася. Давай пісьмо. Чакай. На. У тебя акуляры с собой? З сабою. На. Зараз, на. Ты у іх бачыш што-небудзь? Усё чысценька. Чысценька, туман нейкі і ўсё. От другой стороной другое дело. Ты ж іх не тым бокам носіш. Ой, да. Ну, што? Што там у яго? Ну, дапамажы трошку. О, так. Чаго это ты? Маё гэта пісьмо. Як? Ганна, памаўчы, маё во. Пасылаў з месяц таму. Он вярнулася зноў. Грышка выбыў некуды. Ой, вот табе, Лявонік, не жонка была. Не сярдуй, Васіль. А кінь ты. Табе хоць ёсць ад каго чакаць. Зачакаешся. А я б, здаецца, з раніцы да ночы скакала б. Каб толькі ведаць, што мой Віцёк неўдачнік калі-небудзь успомніць пра мяне. Хай ужо пісьма не піша, абы толькі ўспомніў. Не сярдуй. Да, ну, кінь, я ж сказаў. Булкі табе хопіць, Хопіць той, ну. а то цябе магу пакінуць. Хопіць адно. Даруй, Васіль. Ну, пайду. Ідзі. Жывеш? Жыву я. А чаго рагочаш? А вось хачу і рагачу. Атрымаў, атрымаў, бачу. Трымаў, ну і табе што? Дай пачытай. Ідзі. Ну дай пачытай. Не чапляйся. Ну. А, грошай, канешне, просіць. Прапіўся да ніткі, о, і бацьку ўспомніў. Ага. Каб ты здох. Ну што ты за чалавек? Гастрыт адно. Вот слова. Гастрыт. Што ты на ўвесь свет злуеш? Дзяцей разагнаў, яны да цябе не ногой, вось злуеш. А, я дрэнны, я разагнаў, а ты ж добры. І да цябе не едуць. От, не едуць. Ну, дай жа пачытаць. Ну, от, дай. Мае, між іншым, усе ў людзі выйшлі. Люська, сакратар у дырэктара, па вечарах з парашутам прыгае. Старэйшы Пятро ваенны цябе, дурня, абараняе. Кожны месяц мне грошы шлюць, а табе вот Грышка твой прыслаў хоць руб. Вот дай пачытаць. Прыслаў хоць руб. Ну дай. Гвоздану я тебе як-небудзь. Ой. У суд падам, пасадзяць. Ага, пасадзь. Прэмію дадуць. А тебе ж во всем свете холодно, вон. Ну, да. Ідзі, ідзі, я Да, табе да скажу. ладно, я па свой чайнік прыйшоў, забыўся тут. Куды падзеў? А вон там стаіць он. Кала калодзежа. Ідзі. Ну, вады свежай можна ўзяць. Можна, можна. Бяры, ідзі. Што гэта ў свеце робіцца, Васіль? Лето кончается, что? Ды не, куды ідзём? Не ведаю. Чым далей, тым людзі паганей робяцца. О, сёння каля сталоўкі бугая гэтага Міколу Селяўца сустрэў, вісіць п'яны на плоце, носам сваім чырвоным шморгае. Дзед, кажа, як убачу цябе, кулакі свярбяць, так хочацца табе па вуху даць. На, кажа, 10 рублёў, падстаў вуха, я прымачу адзін разок, а? Алкаш несчасны. І чаго яны такія? Толькі пра тое і думаюць, каб кожны дзень гарэлкі нажэрціся да ікры. Ну, а што ім яшчэ рабіць? Ну, скажы. Ні рукі, ні душы не занятыя. Адзін і свае адпрацуе, у сталоўцы пад'есць, прыйдзе ў сваю загляную хату, у блакітны яшчык паглядзіць, а далей што? Дзень доўгі, а каля дома ні гарода, ні хлява, ні курыцы, пуста. Што яму рабіць? Чым заняцца? Ну, хай над сабой працуе, О. павышаюць уровень, А, ён понимаешь. у траячку ў кішэню, чарнілу ў магазине возьме і павышае, павышае. Мы ж ім шчасце паўвека заваёўвалі, заваявалі. Сытыя ўсе, абутыя, адзеты і недовольныя. Якой ім яшчэ трасцы трэба? Шчасце. Шчасце з чужых рук заўсёды кіслае. Шчасце самому сабе рабіць трэба. Абутыя, адзеты. Ха. І ўпрогаладзь жывучы, радасныя песні спяваць можна. Голодных у нас даўно няма. А ў сытасці шчасце. А ў чым? От растлумач ты мне, цёмнаму, святы чалавек. А ў От у працы, чым? у працы, у радаснай працы. А вы вот адбілі ахвоту у людзей радасна працаваць на зямлі. Хто гэта мы? А ты. І такія ж асталопы, як ты. Што ты мелеш? Да я ж з самага пачатку, з маладосці, ўсё сваё здароўе, ўсё сваё жыццё для ўласці, для камунізму. Ты ж ведаеш. Камунізм спачатку трэба пабудаваць у сваёй душы самому, а потым ужо нешта рабіць для ўласці. Якая табе ўласць? Загадывал даводзіць вясковых людзей да таго, што яны пачалі саромецца, што жывуць і працуюць на зямлі. Самага святога саромецца. Што ты мне вешаеш? Што ты вешаеш? Як гэта я даводзіў? Ну, ты ж некалі усіх добрых гаспадароў з вёскі прагнаў, тых, хто любіў зямлю, любіў і слухаў А, яе. стоп. Стоп, я супраць кулакоў. Колькі іх было там кулакоў? Два. Брэшаш Два, болей. Зяпа і Мішук Церковскі. А, Васіль Барабулька. А Васіль, вы што, Васіль? Ад іх вот, ад Зяпы і Мішука Церковскага. Все вешкі плакалі, а Васіль Барабульник каго эксплуатировал? У яго ж парабкаў не было, ён жа са свайго мазаля працаваў. Ну, ён народную зямлю эксплуатировал. Вот так. Мікіта. Ну, зямля ж з радасцю аддае ўсё таму, хто да яе рукі прыклаў. Ты ж проста не хацеў працаваць, як усе, а хацеў наглядчыкам над людзьмі быць. Ха. Лёгка, няпыльна і ў пачоце. Вось і муціў ваду, пускаў усім пыл у вочы, сознательным прыкідваўся. Я лінію праводзіў. Толькі крывую і сваю. У вешках ты моладзь ад зямлі адбіў. Ты колькі гадоў сачыў за тым, каб, значыць, ніхто лішняй бульбіну ці мех зерня зямлі не ўзяў. Чуць і не браць, калі яна дае. Бегаў па гародах, каб ніхто лішнюю баразну не прагнаў. Хай пустуе, хай бур'яном парасце, не май. З усіх сіл адбіваў ахвоту ў людзей працаваць. Крычаў аж да хрыпаты. Пазор мець скаціну ў хляве. Хлеба, бульбы шмат збіраць з агарода. Вось калі гол, як сакол, значыць, сознательный. Калі ў хляве пуста, маладзец, а калі у цябе каля хаты замест крапівы жыты калосіцца. Буржуй, міраед, кулак. Пуста ў хлеве, пуста і ў душы будзе. І хто ты такі быў, не начальнік, не падначальнік, а так, прышчык сознательный. Што? Мы б з голаду ўсёй краінай здохлі, калі б, не дай бог, сталі ўсе такія сознательные, як ты. Ты. І тое, што мой Грышка, ой, Ганнін Вітёк і твае дзеці па свеце бадзяюцца. Люська Вуня па начах з парашутам прыгае. Ты вінаваты. Яны ж на зямлі выраслі. Яна ж іх маці. Яны ж павінны былі замест нас на яе прыйсці, каб хлебам людзей карміць. Не прыйшлі. Таму што ведалі, вось такія гастрыты, як ты, не дадуць ім ні волі, ні спакою. Ага, такім, як ты, дай волю, даўно б савецкай уладзе, понимаешь, жылы перагрызлі. А хто яе карміў, гэтую уладу? Як не мы? Можа, ты, прышчык? Хто ў калгасе за голы трудадзень працаваў? Налогі з кожнага дрэўца, з кожнай курыцы плаціў, калі ўсім цяжка было. Баяліся, таму і плацілі. Ага, абармот ты, Мікіта. А калі немцы пад Масквой стаялі, карнікі хаты палілі, дзеці з голаду пухлі. Хто партызанам вазіў сала, бульбу, як не мы? Баранілі святую зямлю святым хлебам ад нашэсця. Слухай, Васіль, я цябе па-суседску папярэджваю. Кінь ты гэтую філасофію, не смушчай людзей. Ты ведаеш, супраць чаго выступаеш? Ведаю, супраць дурноты. Васіль, я чэсны, я магу ананімку напісаць. Пішы. Я хоць выключуць, куды трэба, за такія закідоны. Ну, што ты, не пужай. Гэта цябе трэба было выклікаць у свой час. Калі б не такія гастрыты, як ты, мы б даўным-даўно камунізм пабудавалі. Ён яшчэ пра камунізм. Ты часнік ты няшчасны. Я не часнік, я учасник. А рукамі, зубамі трымаецца за кавалак зямлі, ён яшчэ пра камунізм. Я і пры камунізме за яго трымацца буду. Я хлебароб, Мікіта, вечны. Я хлеб раблю. А калі робіш хлеб, трэба самога сябе карміць. От чэснае слова напішу. Пішы. Мікітка, Васілёк, Чаго? Ну тут а мы. Мікітка. Тут скажы, Ну? што ты хочаш? Васілёк, Рукамі машаць. радыё, Што радыё? радыё уключы. Ну, зараз. Радыё. Дзе тут? Зараз. Я шаную яе мацярынскую любоў і пяшчоту. Я памятаю яе ласкавыя рукі, што пяклі самы смачны хлеб і маглі трымаць зброю. У грозныя дні вайны ў партызанскім атрадзе яна абараняла радзіму ад фашысцкіх захопнікаў. Оля, Мамачка, што там? цяпер Я думаў, што ізноў вайна. Але вельмі Ты што, часта з глузду мне сняцца з'ехала, ці начамі нашы вешкі. Ціха. Хата канцавая, Ціха. тры бярозкі пад акном і мама. Паважаная Ганна Осіпаўна, ад усяго сэрца мы жадаем вам моцнага здароўя і доўгіх гадоў жыцця. І па просьбе вашага сына Віктара перадаём для вас вашу любімую песню «Ой, ляцелі гусі з броду». О, Ляцелі гусі з броду. Сядай, сядай, сядай. Зараз. О, цяпер памру спакойна. Во, А ты толькі. Памру, Міла спакойна. ўсё. Ганна, няўдачлівая я яго Во, нарадзіла. во, яно й дзіва. Іваньку вось не бачыла, а Віцёк аб'явіўся. Віцёк. Любіць, помніць, Ага. помніць. А ты казала, што няўдачна ён атрымаўся, а ён у цябе на ўсю краіну. Ой, увесь народ цяпер ведае, што на зямлі жыве Ганна Звежак і што сын у яе ёсць. Хоць далёка, але ёсць. Ой-ой, зірніце на іх, загарэліся, засвяціліся, аж блішчаць. Мікіта, ты ідзі адсюль, я цябе прашу. Не пайду і нечага тут. Ганна, я цябе паважаю, але я чэсны, я справядлівы. Ты не крыўдуй. Не пра цябе гэта ўсё, не ён гэта. Табе вушы што пазакаладала? Мікіта, пра нашы вешкі гаварылі. Другія вешкі, другая Ганна і другі Віцёк. Ён такое не мог напісаць, от не мог. Так што ж яна сама пра сябе взяла, напісала? Не ведаю, дзе ён у яе, от дзе. І, ну вы ж ведаеце. Сядзіць. Сядзіце і каторы раз, толькі, Ты сядзі, Ганна, прашу, сядзі, не крыўдуй. У мяне ў самога дзеці няўдачныя, карміў, расціў іх, дык быў харошы, а выраслі, дрэнным стаў, грошы мне прысылаюць, рублямі адкупліваюцца, а от каб што-небудзь такое, от такое, от, і не ўспомніць, і не ўспомніць. А вось Віцёк узяў і пра яе ўспомніў. Ага. Узяў і напісаў. Ой, а. А, сяжу на нарах, як кароль на імянінах. Перадайце для маёй маці, і ляцелі гусі з броду. Ідзі, адсюль, ты ідзі адсюль. Не пайду, не пайду. Ганна, ты не слухай яго, ён кантужаны. Ды не быў я кантужаны. Цябе акушэрка кантузіла. Ганна, прозвішча тваё перадавалі ці не? Прозвішча, кажу, Не. прозвішча, ну, успомні. Не чула я пра вешкі толькі, што добра чалавеку, калі ў яго куточак на зямлі ёсць. Дзе некалі босым па расе бегаў. Добра знацца, што цябе чакаюць і помняць заўжды. І яшчэ нешта. А прозвішча не пачула. Не Я пачу- не з самага пачатку слухаць стала. Ой, Ганна, слухай, перадавалі. Ага. Вот уважна мяне паслухай. Ну-ну. Канешне, і тры бярозкі пад акном у цябе а растуць. як жа, Стоп, ага. стоп, калі ён з'ехаў, бярозка адна была, а гэтыя дзве без яго выраслі, То я да. памятаю. От скажыце, адкуль ён пра гэтыя бярозкі ведае? Ніводнага разу не прыязджаў, пісем не пісаў. Адкуль ведае? Прашу цябе, Мікіта, сыдзі з воч. Не дай мне пад старасць у турму сесці. Чэснае слова. Я ведаю, Ганна, што пра цябе перадавалі, пра цябе. І, слухай, Вітьком яго завуць. А як жа? Віцьком. І ў партызанах жа ты была. А як жа? І вешкі. Усю вайну там. І па бацьку ж, цябе Восіпаўна? Стоп. А вось і не. Па бацьку яе Васільеўна. Гэта Піліпа майго Осіпавічам звалі. Дык як жа гэта я забыўся? А, да, усё ясна, я так і думаў. Гэта ён напісаў, ён заяўку зрабіў замест твайго Віцька. Да не, Ганна, што ты? Што ты выдумаў? Ну, я ты, ну і мульцік, ды за такія ж штучкі ведаеш, што бывае. Ну, я А пры чым тут я? Пры чым тут я? Ён, мабыць, напісаў і пра Піліпа, а там пераблыталі ўжо. Хопіць лапшу на вушы вешаць. Там не блытаюць. Ганна, там не блытаюць. На што гэта ты, Васілёк? Не варта было. Не варта было. Няхай мне рукі адваляцца, калі гэта я напісаў. Чуеш? Да я і пісаць разумна не ўмею. Да я і не ведаю, куды нават. Ганна! Ганна! Эх ты, расстроіў толькі бабу за глупства, понимаю. Здымай штаны. Што? Здымай штаны, падла, я цябе вучыць буду. Ну. Ох ты, остолоп ты, остолоп, пень ты, гастрит, бульдозер проклят. Што ў цябе пад сарочкай? Рэбры ў мяне пад сарочкай і пуп. А сэрца? Дзе тваё сэрца? Радасць у чалавека была. Яна ж без яе ўсё жыццё сваё. Трое детак у партызанах з голаду памерлі. Старэйшы сын без весці. Піліп вярнуўся кулямі ды асколкамі начынены, 2 месяцы пажыў. Вітька адзін застаўся, дык і ў яго жыццё наперакасяк пайшло. Адна ўсё жыццё. Гаротніца, хоць ты ў у царкве вешай, як пакутніцу святую. А я не дазволю. Не дазволю всему народу, всему государству, понимаю, голову дурить. Миллионы людей падманваць. У мяне таксама дзеці, але ж я не хачу, каб мне па радыё пра гусей спявалі. Па нашаму радыё толькі праўду перадаюць. І нечага тут. Нечага. А што з табой гаварыць? Цяпла ў цябе чалавечага няма. Хоць 100 гадоў яшчэ пражыві, не даведаешся пра самае галоўнае. А то пра што ж? А пра што? Навошта мы, во, людзі, з таго свету на гэтую зямлю прыходзім? Навошта жывем? Няўжо ведаеш? Ведаю. Зямля халодная і неба халоднае. Космас яшчэ халаднейшы. Дык нам даў Бог жыццё, каб мы ўсё гэта сагрэлі, душамі сваімі сагрэлі і зямлю, і неба. І адзін аднаго. Дык грэй жа, грэй. Хаця чым табе грэць? Халодны ты. У мяне 36,6, як ва ўсіх. Не А вот свеціць на цябе сонца. Сам ты. Здароў. Зноў прывалокся. Мікіта. Я сварыцца больш не буду. У мяне на цябе нерваў не хапае. Сядзі і маўчы, дай бульбу пачысціць. Маўчу. А ты раскажы, раскажы, раскажы. Што? Як учора каня прасіў у старшыні. Ты кавалерыст, барон цыганскі. Каня яму трэба, што ўзятку нам даваў. Я купіць хацеў. На што ён табе? Адчапіся. А скажы, на што, адчаплюся. Малако людзям трэба. Ты што, даіць яго збіраешся? Змагу я карову адзін трымаць. Назапасіць на зіму сена сілы нямашчыка, да і касіць няма дзе. А будзе ў мяне конь, да я на ім паўсвета. За лета аб'ездзім, там касануў бы, там касануў. Па охапцы сена назапасіў бы і карове, і яму, і што ну, і соткі свае лягчэй зрабіць будзе. І дроў прывезці. Жыць мне будзе з ім лягчэй. Сам карміць буду сябе і застанецца яшчэ. А так год-два і дзяржаве на шыю сяду, як і ты. А я не на шыі, я на пенсіі. Во-во-во, а з канём я сам пракармлюся. Ты гэтыя свае кулацкія замашкі кінь. А я... Атомны век кончается, а яны ўсё кулакоў баяцца. Конь гэта средство производства. Дык што? А калі табе даць средства ў рукі, ого, ты такую багатую гаспадарку на сваіх сотках закруціш, чарцям моташна стане. І добра. І скоцішся Куды я? да мелкабуржуазнай ідэалогіі. Якая ідэалогія? Мне 80 гадоў. Лягчэй мне будзе жыць з канём. Больш будзе бульбы, вырашчу, малако будзе. Замест аднаго парсючка трох трымаць буду. Так я ж іх сам не з'ем, я вунь адной бульбай і шкваркай цэлы дзень жыву. Ага, ну. О, прадам калгасу. О, Правільна. І грошыкі, канешне, ў кішэнь, багацець стане. Куды ж я падзенуся з гэтымі грашыма? Яны ж на кніжцы ляжаць будуць надёжно, выгодно, удобно. Я ж на гэтыя грошы гвардыю узброіць не буду, каб супраць власти ісці. Я ж не Денікін, я мультик. Дай табе каня, Денікіным станеш. Фу ты! Ну гэта ж трэба такім ідэйным прыдуркам урадзіцца. І што чалавеку яшчэ трэба? Усё ёсць. Государство пра яго клапоціцца, пенсію плоціць, а ён... Пенсію гэтымі грашыма сына ад мяне адбілі ў. Што Пяты ты... год невядома дзе бадзяецца, бацьку роднага забыў. Ты што вярзеш? Пры чым тут пенсія? А пры тым, ведаю, што мне яе даюць. А раз даюць, значыцца, з голаду не здохну. А не здохну з голаду, навошта ж пра мяне клапаціцца, там пісьмы пісаць, як ты, бацька, жывеш у нашых неперспектыўных вешках. Ведае, руб ёсць, сталоўка ёсць, накорміць якім-небудзь гуляшом. А я б, здаецца, крапіву з лебядой еў, каб толькі ўнука ці ўнучку за руку павадзіць. Распусціўся ты, Васіль, ох, распусціўся. Нічога не баішся. Дэмагогіяй, понимаешь, займаешся. Усім незадаволены. І гэта табе не тое, і тое табе не гэта. Ой, няма на вас пастуха. О, а на тебе? А я сознательный. Ну, конечно. Ідзі гуляш у сталоўку есці. І што ты да гэтага гуляша прычапіўся? Сёння шніцель давалі? Ну, шніцель. Ой, няма. Паду гуляць, паду гуляць, паду гуляць. Сонейка. Сонейка. Стамілася бедалага. Я думаю, цалюткі дзень на небе. І добрых людзей грэеш, і дрэнных, і ніякіх. Дзякуй табе. Адпачывай ужо. Хаця дзе там зямля ж круглая. Амерыканцаў, значыцца, грэць пойдзеш. Ну, давай. Давай. І ім трэба. І там, мусіць, ёсць людзі, што чакаюць цябе і любяць. І такія во неперспектыўныя шкілеты, як я, і дзеткі маленькія, дай ты ім здароўя, радасці. Спалі ўсё благое сваім цяплом. Толькі там не затрымлівайся ўжо. Як мне здаецца, дык ты ўсё-такі нашага роду племені. Мабыць, на нашу зямлю трошкі раней зірнула. І блін наш на цябе падобны. І бохан хлеба. Ты наша. Ну, Шчаслівай табе дарогі. Чаго макрэчу развяла? Сілоў нямашака, Мікіта. Поўнае вядро ўжо занесці не магу. А на што табе поўнае? Прывыкла. Ну-ка, адвыкай. Казу ж напаіць трэба. Сабе бульбіну якую зварыць. І каб каля парога поўнае вядро вады стаяла. Пагаварыць трэба. Гавары. Піначэта не бачыла. Каго? Піначэта, кота майго рыжага. Не. Збег некуды воўчае мяса. А я праз яго цэлую ноч не спаў. Праз кота. Праз яго старую падлу. Можа, паміраць куды пабег. Каты ж, кажуць, на вачах баяцца паміраць. Не бачыла я твайго Піначэта. Лёг з вечара учора. Толькі вочы закрыў, толькі драмаць пачаў. Чую, нехта глядзіць на мяне. Вот так блізка-блізка нахіліўся і глядзіць. Аж страх за сэрца ўзяў. Вочы расплюшчыў. Нікога. Толькі зноў драмаць. Глядзіць падлюга. Дык хто ж гэта? А, каб жа я ведаў. Насланнё нейкае, позірк дурны. Здаецца, так пранізвае ўсю галаву наскрозь я і пад падушку зазірае. Адзінота гэта, Мікіта. Адзінота. Мне калі Піліп памёр, гэткае ж мроілася. А мо смерць ужо прыглядаецца, з якога боку гэта за мяне ўчапіцца. Мо яна косая. А дзе не, ранавата яшчэ. Так яно заўсёды ранавата. Ды праз кота гэта ўсё я ведаю, збрадлівы зараза быў, ганяў я яго біў, а ён, оказывается, спакой мой сцярог па начах. Чым жа гэта? Дыхаў. Падапнецца мне пад бок, клубочкам скруціцца, вурчыць і дыхае. І куды збег? Ой. А можа, прыйдзе яшчэ твой кот. Ну, пайду я. Сядь. У мяне ж коза. Да не здохне твоя коза. Сядь. Гаварыць буду. Чаго ты мылішся, як дзеўка перад сватамі? Гавары. Ганна, давай я на табе як-небудзь ажанюся. А? Што? Ну, што? Чаго ты штокаеш? Ты ж адна, я адзін. Разам як-небудзь ужо на гэтым свеце. Во, спасибочки. Во, уважыў. Гэта ты мяне заместа кота свайго рыжага да сябе завеш, каб дыхала. Дык і я ж на цябе дыхаць буду. А мышэй мне лавіць у тваёй хаце не трэба будзе. Ну, ладно табе, ладно. Ну, не хочаш да мяне, я да цябе перайсці магу. Дык шкода ж глядзець на цябе. Ледзь ногі волочыш, а ўсё каза, гарод, соткі. Ды няўжо ты за свой век не нарабілася? Адпачні. У мяне грошы на кніжцы ёсць, хату па баку прададзім. Эх, хоць пад старасць пажыві па-людску. Смяяться ж будуць, Мікіта. Каму смяяцца? Вёска ж пустая совсем, неперспективная. О! Не смяяться, не плакать, няма каму. О, давай перабяремся ў Займішча. А што там, асфальт, магазин, сталоўка, людзі. Ты хоць свет убачыш. Ну, пуцёўку мы якую возьмем на курорт. Ой. А што? А што мы ж з тобой за свой век напрацаваліся, хопіць ужо. Дай ты спакой рукам сваім. Ну, на што табе каза, агарод? Хоць вядра вады вунь падняць не пад сілу. Ну, мульцік, той з труны ўстане, каб бульбу выкапаць. Таму што сквапны, ўсё, здаецца, загроб бы пад сябе, жылка кулацкая ў чалавеку сядзіць. А мне нічога не трэба. Да і табе. Ай, ага. Адпачні ты, Ганна. О, ты ж за ўсё сваё жыццё салодкай крошкі не з'ела. У цябе ж радасці хвіліны не было. Хоць цяпер парадуйся жыццю, уздыхні на поўныя грудзі. Ты ж зарабіла сабе гэта, ці праўда? Яно то так. Што і казаць. Праўда, О, праўда. да грошаў нам з тобой хопіць, за гэта не бойся, пражывём. Ды нам шмат і не трэба. Ну, канешне. О, Ашалела! Баба! Не лезь, я сватаюся. Кого ты слухаешь? Бахила старая! Курортница ядрить твою на восемь! Не лезь, не лезь. Ціха. Отпочить захотела! Ча? Вунь наш курорт за вёской под Ты березками! что, ты что, ты не Приди слухай, час отпочнем, належимся, наспимся, наотпочиваемся. А пакуль силы есть, хоть каліўца, рабіць трэба, рабіць. Для каго я рабіць? Не нас усё сваё жыццё, як праклятая. А ты не зразумееш. Чапіцеся, чаго? Важно только махнуть рукой на все, Ладно. почать про курорты думать. Да не, слухай я. Смерть усімі кіпцюрамі чапіца. Да ты не- Ганна, думай, що? Ой. Жить не докучила. Ой, не надакучыла, стамілася. А я? Правильно, стамілася. Ціха. Я стаміўся. Але ж мы з тобой яшчэ толькі таму і жывем, што кожную раніцу ў паваду у гэтай калоне ж ходзім. Ганна, не слухай. На сотках Слухай ты. сваіх калупаемся, ціхні ты і зямлёй за доўгі век зрасліся, душой, сэрцам увайшлі ў яе. А цяпер па курортах. Ганна, Ганна, Паспрабуй толькі хоць Ціха. адзін дзень паспрабуй паляжаць паленам. у Займішча. Все хваробы, як саранча, налетяць. Дык можна Мікіту нічога не наядае. А ён іначай і не жыў. Всё жыццё з чайнікам па ваду хадзіў. Я адказным і сознательным быў. Ганна. О, у нас адзін адказ перад зямелькай, на якой стаім, перад ёй мы адказныя. Кінь, Ганна, я табе кажу, ты што Так гэта? сілоў няма, вядро Ганна. вады падняць не магу. Бяры сваю Што казу рабіць? за рогі і перавадзі ў мой хлеў. Няма сілы, па палавінцы насіць будзем, ты палавінку, я палавінку. Ой, ціха. Ну и гад Разом же ты, будем. Василь, ну и гад. Я сосватываю, он женится. Чего ж ты и ранее не просил? Саромімся, мабыць. Соромимся на восьмом десятку. Пошли, не слухай его, Ганна. Не слухай его, пошли. Рогі Всё, ляця. всё. Мужчыны, ціха. Ой, ой, ціха, не сварыцеся, не сварыцеся. А можа, мы пад адным дахам у адной хаце ўсе разам сыдземся, ды будзем жыць. Я вам бялізну буду мыць, а вы, мужчынкі, То я, ой, руку и сердце, и нам не общежитие, дом престарелых. Ціха. Тады пайду у свайго Піліпка спытаюся. Як у Калі Пі- дазволіць, перайду. На кладище пойдешь? Я на што? Ой, з партрэта спытаюся. Што скажа, тое і будзе. Ідзі. Што скажа? Ідзі, Ганна, Ціха, ідзі. ціха, не цягніце за рукі. Рукі. Ну, ціха, пайду я хуценька, хуценька. Давай. Спытаю у свайго Піліпа. Як скажа, так і будзе. Ну Так за і что? перайду. За что ты, Василь, так ненавидишь? Да кінь ты. Мікіта, не умею я ненавидеть. За 80 гадоў так і не навучыўся. Добренький занадта. Хіба можна ў гэтым свеце без ненавісці пражыць? Можна. Ты ж тры вайны прайшоў. Прайшоў. І немцаў біў у партызанах. Без нянавісці. Біў, плакаў. Зверамі людзі сталі, сабакамі шалёнымі, а сабак шалёных. Забіваць мусіш, каб людзей не пакусалі. Без жалю, але без ненавісці. Нянавісць яна і святая ёсць. О, святая. Святое ў жыцці толькі святло, цяпло, любоў і зямля. Поп ты, Ага, мультики або поп ты. мультики. Ідіть. Хадзі, Мікітка, дай пацалуй. Хадзі. Садзіся на лаўку. Хадзі ты, Васілёк. О, садзіся на лаўку. Садзіцеся. Вот так. Сеў, усё. С тобой, Василек, жить буду. Горка! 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 На канале «Культура» гучала першая частка радыёверсіі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Вечар» па аднайменнай п'есе Аляксея Дударава. Рэжысёр-пастаноўшчык, заслужаны дзеяч мастацтваў Украіны Барыс Эрн. Рэжысёр радыёверсіі, заслужаны работнік культуры Рэспублікі Беларусь Соф'я Гурыч. Музыку да спектакля напісаў заслужаны дзеяч мастацтваў Рэспублікі Беларусь Сяргей Картэс. Гукарэжысёр Віктор Лішчанок, рэдактар Уладзімир Мехаў. Ролі выконвалі народныя артысты СССР Галіна Макарова і Віктор Тарасаў, народны артыст Беларусі Павел Дубашынскі. Год запісу 1984. Мінулым разам мы пачалі слухаць радыёверсію пастаноўкі Барыса Эрна па п'есе Аляксея Дударава «Вечар». У забытай вёсцы дажываюць свой век Васіль, Ганна і Мікіта. Нягледзячы на ўзрост, а ён паспяхова забыты, ім хочацца спяваць і танцаваць, кахаць, любіць, бачыць чыстае неба і верыць у шчасце. Гэта філасофскі роздум, як да апошняй хвіліны заставацца чалавекам. Наш запіс зафіксаваў галасы выдатных акцёраў-купалаўцаў. У ролі Ганны народная артыстка СССР Галіна Макарова. Васіля, ён жа мульцік, сыграў народны артыст СССР Віктор Тарасаў. Ролю Мікіты, якога ў вёсцы клічуць гастрытам, выканаў народны артыст Беларусі Павел Дубашынскі. Слухаем другую частку радыёверсіі, створанай у 1984 годзе. Василько, снедать иди. Іду ўжо. Не крычы. Солнце не потухне, а яешня простыне. Иди. О. Нема ж солнца, хмари на небе. Кому сегодня молиться? А я не болюся, я разбавляю. Вот. Ага. С хмарами и разбавлял. Ага. Всё. На дорогу ты глядел. Потрымай. Да. Давай. Стоял и глядел. Я бачила. Дай это на руки полью. На. Трошечку Ага. для літа. Вот таго. Ну, во. На рушнік. О, Мерзне зямля. Калі снегам за гэты тыдзень не пакрые, вясной не нап'ецца ўдосталь. Памёрзла, мол, уся вада ў раўкі сыдзе. Засмягне летам, слабы колас будзе. Садзіся еш. Во і ешнія дранікі, а я гуркоў прынясу. Ось ты мне адкажы, радыё. От хоць зарэжце мяне. Не разумею, спутнікі па два разы на дні ў космас запускаюць. Запускаюць. Трактары нашыя па ўсёй зямлі, па ўсім свеце аруць. Аруць. А табе толькі, вось ты, чуеш радыё? І чуеш кібернетыка, аўтаматыка, аўтаматыка, кібернетыка. А для кавалка зямлі каля хаты, як было 100 гадоў назад, так і засталося. Конь, плуг, барана, калёсы. Дык і каня ж не даб'ешся. Десятак на ўвесь калгас. Засеяць гэтыя няшчасныя соткі цэлы тыдзень бегаць. Просіш, а зямля ж не чакае. Купіць гатовы вол. Нельга сродак. А мяса трэба. Малака дай. Бульба не хапае. Дык чым жа ўсё гэта дай? Чым? Аднымі рукамі во, ведаючы, што атамны век на двары стаіць. Паміраць час прыйшоў. Што далей будзе з зямлёй, з гэтымі, з дзяцьмі нашымі? Як іх да зямлі прывязаць я магу? О, прыйшла. Хопіць табе ўжо. Што хопіць? І без коня проживем. Ага, вон по программе, по книжках все хочут жить. И доброе житё людское, гэта ж Библия. Возьми, почитай. Не хочут? Не далі, не трэба. І не трэба. Дадут. Я на их анонимку написал. Анонимку. А что ядрит твою на восемь? Говорит одно, а робит другое. А я их анонимкой. И все. Ешь ты уже, анонимщик. Ну, а ты что? А я каля печы нанюхалася. Пагляжу, як ты есці будзеш. Так ты ешь и гляди. Ай, ай. Да. Что ты, кажу? А ну, сядь. Ну. Сажуся, сажуся, добра. О, добра. Сядай ты. Ой, ты. Добра замужам усё-ткі. Ой, Ты во крикнуў, яно і добра. На мяне ж Піліпка аніводнага разочку голасу не падняў. Да вайны колькі мы там пажылі. А пасля хварэў, асколкі ў сэрца калолі. Ніводнага разу не крыкнуў. А на бабу іншым разам і трэба. Трэба крыкнуць, весялей неяк. Можа, тебе и погонять для веселости? О, не, ганять не трэба, а крикнуць крикни іншым разам. Крикну. Трэба было нам раней сысціся, адразу як Настачка памерла. Чаго не казаў? Чаго? Саромеўся. Ой, божа мой, у нашых годах саромецца. Ну, да любіў я тебе трохі маладым. Ідзі ты. Иди ты. Что иди ты? По тебе весь сельсовет сох. Коса унь была. У трох повеситься можно. Была, была. До гэтага часу дзіўлюся. Такія хлопцы вакол топталіся. Вон я топтаўся. А? Ніхто не думаў, не гадаў, што Піліп Цябе круціць, усім дарогу перабяжыць. І ціхмяны такі, палахлівы. Як ён цябе ахмарыў? А ніяк. Памятаю, на Купалле збіралася. Ну, а ён прыйшоў да нас у хату і бразь перада мной на калені. Ну, ды як заплача, як загалосіць. Ганна кажа: «Ратуй, не пойдзеш за мяне, гамон, сэрца лопне ад болю». І так мне яго шкада стала. Так шкада, што тым жа вечарам і пайшла за ім па купальскія кветкі ў чысты лог. Там ён маю касу і расплёў. Наліць малака. Налі трошку. На. На табе. Так яно, мабуть, трэба. Што? Що? Пайду. Пайду ў сваёй хаце печ прапалю. Чаго гэта? Хата павінна цёплай стаяць. Холад у яе грэх пускаць. Ідзе. Ідзе. Васілёк, ты мне ўсё ж праўду скажы. Ты тады пісаў Радзіву, каб мне гусей праспявалі. Толькі праўду. Толькі... Што тут такое? Ціхо, ціхо. Ну, я ж з ёй рабіць. Паўгода я ёй адна, яна мне другое. Ну, я, ну, няхай буду я. Калі табе лягчэй жыць будзе тако. Прычапілася. Пазней. Пазней трохі сена казе падкінь. Добра? Ідзі, пратапі сваю. Полгода ей богу. Одно, так ты не скажешь. Привет, жених. Здорово. А где молодуха? Пошла вон протопить печь свою. У свою хате. Добро живей, дома и замужем. Шо глядишь, шо глядишь? Все одно буду ходить до тебе, ходил, буду, не заборонишь. И что я в тебе такие влюбленные? Василий! Ну? Хочешь с глузду съехать? Хочу. Я Жигуль по лотерейце выиграл. О! Пошел, проверил сегодня на почту, о, Жигуль. Облапош государство. Ну и что? Так 8000 к лёду. Ну и что? Ты выиграл руб хоть раз? А я Жигуль. Ну и что? Что ты заладил, ну и что, ну и что? Ну, скажи, что заиздросно. Скажи, скажи, скажи. Молчишь. Ладно, давай шарки замочим. Жигулю все-таки. А ты ну и что, ну и что? Василь, А Бог ёсць. Сонца ёсць во, сонца. Падла. Выганю з хаты. Да ладно, не надо. Сонца тваё, супакойся. Я на Бога, на лёс свой, на жыццё. Всё да мяне бокам, бокам. Всё жыццё прайшло на 50%. Всё наполовину. Што, Волгу хацеў хапануць? Да не про то я. Вот ты во мне скажи, справядлівае жыццё на гэтай зямле? Хотя что пытаться, ты ж солнцу молишься. Ці меў ты хоць раз у жыцці тое, чаго вельмі хацелася? За ўсё. А я ні разу. Толькі наполовину. Памятаю, у маленстве хадзіў неяк па грыбы. Цалюткі дзень па хмызняку поўзалі. Усе там сыраежак, лісічак збольшага накалупалі, а я во такенны во баравік. Белы, крэпенькі, шапка двума руками не накрыць. Лета тады сухое было, яшчэ ніхто баравікоў не знаходзіў. Все ахают, зайздросцяць, у кошык зазіраю. Шчасце, шчасце. Памятаю, на ўсіх глядзеў, як на мурашак. А дадому прыйшоў, ножычкам чык гэты баравік. А ён чарвіў. Ушчэнт сточаны, во. Ось табе і шчасце. Гадоў 6 мне тады было, і з таго часу усё наполовину. Давай. Давай, Василь, будь здоров. Будь. А, ці хаця б жонку мою нябожчыцу ўзяць. Я ж так па ёй сох. Убачу, бывало, з другім сэрца на шматкі разрываецца. Плакаў па начах. Ніхто яе так не любіў, як я, а яна за братам тваім, за Андрэем бегала. Нядоўга, праўда. Да што, зноў я вінаваты? Да я нічога. Ды ты час Да быў, я нічога, ды час быў такі, ты разумееш, час? Што там такое? Ну, забралі Андрэя. Паплакала моя Алена, паплакала і пайшла за мяне, здабылася, здаецца, пра ўсё. І вяселле было добрае, і яна вясёлая, всё добра, шчасце, дачакаўся свайго. О! Што ты мне крутишь под нос? З маслам, Ага, як кажуць. маслам. Зноў у мяне палавінка, каб яе агонь спёк. Да не, яна ніводнага разу не ўспомніла пра Андрэя, а толькі душой я адчуваў душой, што яна клалася са мной спаць, як у труну кладуцца. За снедак ужо потым абдымае мяне, цалуе, шэпча нешта. Не разумеў, што з бабай робіцца. А яна, оказывается, яго, Андрэя, у сне бачыла, у сне лашчыла, перад смерцю прызналася. 40 гадоў жыла са мной, а па начах яго абдымала. Ты ведаеш, дзеці, здаецца, на Андрэя падобныя. Ты пляцеш, што ты пляцеш? Да ну, старэйшага ж і нос, і вочы, і чупрына ж, да чарнявы ж у нашым родзе спакону веку такіх не было. У Алены ж бацька быў цыган, быў цыган. Хіба не ведаеш? Андрэй ж памёр праз паўгода ў Сібіры. Ды мае гэта дзеці, мае. Хіба я не ведаю? Вот толькі як быццам мае і не мая, наполовину. Зноў на праклятую палавіну. Зубамі, рукамі вырываў шчасце, што толькі не рабіў. Всё дарэмна. Што рабіў? Што? Всё Всё. рабіў. От і вайна. Гэтак жа прайшла. Людзі галовы клалі, кроў лілі, калекамі вярталіся, а я ў палоне. Усе гады. Ты во, як бачыш, не ваяваў. А перажыць такое давялося ўспомніць. Страшна. Сам здаўся. Што? Ну, я кажу, ў палон. Сам? Сам. І не сам. Наполовину. Нас под Витебском расколошматили всю дивизию. Человек 5 собрались. Пробиваемся до своих. Винтовки были, а патронов у меня один. И все. На трэці, здаецца, дзень на немцаў напароліся. Ну, я бабахнуў са сваёй вінтоўкі, і ўсё. Няма чым больш ваяваць. І трэба ж было гэтай праклятай кулі у немца трапіць. Паставілі яны нас, пытаюцца, хто, маўчым. Яшчэ раз хто, маўчым. Тут афіцэр хапае аўтамат замком клац-клац, ну, думаю, капцы. І раптам адзін маленькі, худзенькі заморак з Полацка, што ад кожнага шораху бялеў і заікаўся, выходзіць. Я, кажа, страляў. Немец яму чаргу ў жывот, а нас у лагер. Ну, будзь здароў. Можа, яшчэ збегаць? Не трэба. Чаго тады вылупіўся? Нічога. Тут ужо не на палову атрымліваецца. А, дык я ж табе не ўсё расказаў. Той бедны хлопец яшчэ варушыўся ў крывавым пяску, калі я апрытомніў, кінуўся да таго афіцэра. Пан, крычу, пан, не ён гэта, не... Ты што, не верыш? Чого не верыш? А яны рагаталі паскуды і не паверылі, што я страляў. О, бачыш як, і тут хапіла смеласці толькі на палову. І шчасце на палову. Жыць застаўся, да пенсіі дажыва. Той бледны твар хлопца да гэтага часу сніцца. Твар і крывавы пясок. Вот так во, Васіль. Всё жыццё. Так. Лёс. Працаваў жа заўсёды на нейкай пасадзе. Паважаць павінны ўсе былі, і ў вочы паважалі, а за вочы, як мяне ўсе 40 гадоў клікалі. Як? Кастрыкі. А, от нават пад старасць. Ганну, во я угаварыў замуж выйсці. Згадзілася і да цябе перайшла жыць. А цяпер во гэты білет. На што ён мне? Ну, вот на што? Ну, маладзейшаму каму-небудзь, каму пажыць хочацца, каму трэба. Ну, а мне, ну, што? У хлеў мне катаць на гэтым Я ж жыгулі. кажу, дзеці ж ёсць. Дзеці, а от дзеці самі хай хапаюць сваё шчасце. Дабіваюцца і рвуць, адваёўваюць. Понимаю. Ну. Понятно. Тады давай з'езді куды, на мора. Ты ж хацеў на курорт. А чого? Хоць пад старасць хапанеш на ўсе 100. Сплыў мой час. Не, брат, гнілымі зубамі арэх не раскусіш. Так. Ты кажаш, не трэба табе гэтыя грошы во. Дык іх жа ў мяне няма. Як быццам ёсць, а няма, як заўсёды. Палова туды, палова сюды. Ну, калі так. Няхай грошы ў дзяржаве застануцца. Я іх вось сюды з'ем. Ой, хоць і «Жигулі», а ўсё адно не смачна. Закусіць трэба, дай закусіць трошку. Ты что? С ножом? Ты что, Микита? Чего? Хіба ж можна? Тихо. Ножом человека за гэтые поганые тысячи неужо я мультик столько коштую? Что? Вот як за свое счастье б'ешься. До смерти, до крови. Мабыть, и Андрей твоих рук дело. А, отказывай. Ну, отказывай. Отдавай, отказывай. Я... Ну, ты написал в район, что Андрей хлеб бандитам у лес возить. Я... Так у нас же хлеба не было нават. Детка, не было. Ах ты, слизняк ты. Палавіннік пракляты. На! Ой, оно твоё папяровае. Шчасце бяры. Цэлы, ідзі адсюль. Ідзі, Мікіта. У мяне нешта ў грудях лопнула. Ідзі. О, поздно. Поздно ўжо. Што гэта ты здурнела? Сэрцайка. Пад старасць. О, нам же да серады дажыць трэба. Да серады. Ганно! Ганно! Прынясі вады з калодзежа, чуеш? Не чую. Аблі мяне! Ганна! Канцы аддаю! Василько! Василько! Василек! Василько! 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 А может, и Василька? А на что ж я тебя одного покинула? А тебе ж, може, что-нибудь треба было. А может, б я тебе чем-то помогла, ничего ж ты мне не сказал. А не развитался. Что? Ошалела? На водицы трошку. О. Ой. Чё ты скуголишь? Как ты провалился? Вставай потрошку. Ой. Чаго ты? Чаго ты ляжыш, як колода? Я думала, что ты уже готов. И ручечки сощапил. Тихо. Тренировку рабіў. Прымерваўся, во, як буду ляжаць на покуце. Ну як? Як? Паскудства. Асабліва, калі галосяць. Адным словам, калі што якое, каб каля мяне ніхто не скавытаў. І ты таксама. Вот гэта ўжо цябе не спытаем. Як захочам. Ау, устану з труны і выганю ўсіх к чортавай мацеры. Ой. Ціха пражыў, ціха і на сонца пайду. Прыспічыць, бяжы ў хлеў і над казой паплач. Але мяне каб моўчкі, без слёз і без слоў. А то яшчэ гастрыт прамову жалобную засабачыць, тады ўжо, я не знаю. Забралі яго. А куды это? У больницу. Машина приезжала. И он занедужил. Докторка пытае, дзе баліць. А ён пяўка ў грудях, кажа, сэрца смокча. У цябе дык проста хоць лопнула, а ў яго п'яўка. І што гэта такое, а? Усе нешта хварэюць у гэтым годзе. Кажуць, зоркі на нейкі нядобры парад выйшлі. Парад. Цяжка яму будзе. Што? Ой, цяжка. А што? Што, нічога. Сонца і сёння няма. Няма, няма. Снег круціць. Неба нізкае, нізкае. А сцяжынку у нашай вешкі замяло. Ага, замяло, замяло. Дык каму ж па ёй хадзіць? Адна ж я і тупаю па гэтай сцяжынцы. Ой, не дачакаюся. Хоць бы праменьчы, хоць бы, ну, каліўца сонца. Дальбог устаў бы з ложкам. Каб у больніцу лёг, дык даўно б ужо ўстаў са сваім інфарктам. Ніякага у мяне інфаркта няма, проста сэрца лопнула і ўсё. І прасілі, і малілі. Упёрся, як бык, ні ў якую. Пеўня, бачыце, яму ў палату трэба, каб кукарэкаў зранку. Я без пеўня не магу. Ага. Баюся, вось заснуць засну, а калі раніцой не за кукарэкай, магу не прачнуцца. Дык хто ж гэта пеўня ў палату пусціць? А калі я захварэю, дык што мне казу з сабой браць? О, лекарстваў яму на цэлую дзесятку накупіла. О, Накупіла, во, сама і еш. а ляжыць сабе калодзежную ваду сёрбае, лечыцца называецца. Ну, хопіць квахтаць, хопіць. На пошту хадзіла? Хадзіла. Ну, Паслалі ўсё. Хутка знойдуць, казалі. Прывязуць твайго Грышку. Як гэта? Што? Як гэта прывязуць? Што ён злодзей ці што? Каб яго прывозілі, сам прыедзе. Дапамажы трошку разагну. Вот, вот. О, сядай. Ну, сядь жа Ціха, ты. ціха, ціха. Ой, Асцярожна. О. І чаго яны так жывуць? Ні ў што не вераць, ні да чаго сэрцам не прывязаны. Смяюцца над усім. О, вылезуць ім бокам гэтыя гіганькі, гаганькі. Холадна неяк жывуць. Па-зімоваму. Рэдка на сонца глядзяць маладыя. Ой, Зноў сонца, зноў. ты маўчы, усё. Ціха, ціха. О, ну, дай радыё, дай. О, слухай, што там На, твой. новенькага. Дай уключу. Вся предыстория истории НАТО отразилась в концепциях ядерных агрессий, готовившихся Вашингтоном, начиная с экспериментального это ты? плана Да воюют! Пинча, который обрекал на гибель несколько десятков миллионов Знайшоў людей. з чаго В дзівіцца. 60-х Заўжды ваююць. счет Не там, предполагаемых дык там. жертв Дурні, як быццам сотни миллионов. рабіць больш няма чаго. Каб жа хоць жыць доўга, а то што, колькі там кожнаму адмерана. Мізер нейкі. Разумныя, а дурні. Космас лезуць, кібернетыкі ўсякай навыдумлялі, а ўсё адно. Вайна ім трэба, вайна, вайна, Ну, вайна, ціха, вайна. ціха. Чаго ты разбубніўся? Чаго, чаго? Ну, чо? Нічога. Сам жа ваяваў. А, ваяваў. Так то ж ты не раўняй, тут трэба было, тут за радзіму было. А мо ім прыспічыла. Сказалі ваяваць і ваююць. Ды і трэба людзям вайна, ой, як трэба. Заеліся ўсе. Во-во-во-во, ой, ты дагаворышся, во. Закон ёсць. Які? А будзеш дзе-небудзь казаць, што вайна трэба, на 5 год у турму пякуць і ўсё. Ды ну. Хіба ёсць такі закон? А ты думал. Ты глядзі. Ну, як табе сёння? Да нічога, палягчэла неяк тады. Баліць, здаецца, слабее. Змарнеў. Увесь косці адны. Не ясі нічога. Ой, ладно табе. Ой, аладак драных згатуем, можа, з'ямо трошку. Ну, то згатую. Васілёк, а чаго это мы жылі? А што было рабіць? Нашай згоды бацькі не пыталі. Нарадзілі і ўсё. Хочаш, не хочаш, а жыць трэба. Цяжка, ўсё жыццё амаль са смерцю пад ручку хадзілі. На адзін век тры вайны многовато. Та і без вайны жыццё мёдам не было. Бачыш, во, рукі ў мяне прабітыя. Гэта кулі. Цвікі! Як? Вы тады з Піліпам на заробкі некуды ездзілі. А Зяпа і Цяркоўскі Петрака Харытановича хацелі спаліць. Боже мой. Жыўцом у хаце. А ў яго, ты ж ведаеш, пяцёра дзетак было. Я выпадкам падслухаў, як яны дамаўляліся. Людзей падняў, усёй вёскай збегліся ратаваць. А Пятрок прачнуўся, нагану як было. Ён малодшага брата Цяркоўскага пук і паклаў. Трэба было Зяпу пакласці. А таго смаркач зусім гадоў 17. Ой, боже мой, боже мой. Кінулі яго, а самі ўцяклі. А праз некалькі дзён радуніца была. Дзядоў трэба было памінаць. Пайшоў з раніцы магілкі паправіць, а яны там. Ну, што, кажуць, рабіць будзем, Васіль? Ведалі, што я людзей падняў, сказаў нехта. Ну, кажу, дзеці ж там былі. Пятрок Петраком, але ж дзеці. А табе, пытаюць, нашых дзяцей не шкада было, калі вы іх з хаты выганялі. А брата майго малодшага ці шкада? Шкада, кажу. А, дык ты, падла, усіх шкадуеш. Як Бог, як Хрыстос, кажуць. А вочы ў абоіх звярыныя. Боже мой, боже. Кінуўся бегчы, дагналі, па галаве нечым стукнулі, нічога больш не памятаю. Ой, ой, ой. Ай, і ведаеш, гэта што прыдумалі? Вырадкі. Ну, застрэлілі б, ну, зарэзалі б, а то раздзелі дагала і цвікамі да крыжа драўлянага прыбалацілі его сюды во. Боже мой, боже. Людзі з вёскі дзядоў ідуць памінаць, а я на крыжу, у чым маць радзіла. Напужаліся ўсе. Назад все пабеглі. За папом у кляны паслалі. Ну, знялі, знялі. З таго часу, як толькі дождж збіраецца, ручыхны мае ныюць. О, ну, а калі ўжо навальніца, зусім спаць не даюць. Так баляць, хоць ты іх адарві і ў кусты закінь. Мяне за іх і мульцікам празвалі. Хадзіў некалі да старшыні, давайте, кажу, я вам надвор'е буду по нашаму сельсавету угадваць. Рукі забаляць, дождж будзе. Пасмяяліся. Ты, кажуць, не дзед, ты мульцік. Чаго смяяліся, угадываў. У цябе хоць Грышка недзе ёсціка. Ну, хай сабе не піша, але жыве па-людску. А мой Віцёк неўдачнік. І ў каго толькі ён такі удаўся, і хто вінаваты. Можа, Піліп што не ў час ад сваіх ран ды кантузій памёр. А можа, я, што нарадзіла яго такім. А можа, вунь, Не рубай толькі. вунь дактары парадзіў на жонак цяжарных сварацца. І піць не можна, і курыць не можна, і хвалявацца не можна. А то дзіцёнак дрэнным родзіцца. А што можна? А пад бомбамі ляжаць можна, а жыўцом гарэць у сваёй хаце можна, а ў людзей страляць можна. То ж не людзі, то ж фашысты былі. Ага. Фашысты што? Тоже, ага, фашысты, фашысты. Ну, і ён, мой Віцёк, яшчэ там у мяне пад сэрцам на ўвесь свет абазліўся, якім жа яму было яшчэ нарадзіцца, толькі неўдачным. А бабе трэба ласкавай быць на сонцы, як ты кажаш, часцей глядзець, тады і дзіцёнак цёплым родзіцца і ласкавым. А я... І на што жыццё пражыла? Толькі ваявала ды вайны баялася, толькі дзетак нараджала ды хавала, рабіла, рабіла. А на гэтым свеце няма чаго пакінуць, навошта нарадзілася? Кінь, кінь. Ну, кінь зараз. Усё. Мы з табой нарадзіліся людзей хлебам карміць. Усіх. Давядзецца вунь на сонца адказ трымаць, скажам, кармілі. Усё жыццё. Каб не войны праклятыя. Лепей бы кармілі. Таму і жылі спакойна. З зямлёй і сонцам у згодзе. Чуеш? Вунь там у дзверы нехта шкрабецца. Нехта дзверы адчыніць не можа. Ну, Гэта ветер, так, ветер. не, Ганна. Ну. Прыйшоў нехта, я крокі чуў. Ідзі, сустрэнь, упусці ў хату. Прыйшоў нехта, вот так вот. Ай! Ай! Ціха, не пужайся, што такое? Ой! Холадна. Ой, людцы, холадна. А дзе Васіль? Тут я. Хварэеш усё? Не, паміраю. А я з бальніцы ўцёк. Колюць, а мне ўсё цяжэй. Парашкамі кормяць, а мне ўсё страшней. Вазьміце мяне. Васіль, я тваю смерць на сябе вазьму. За дваімі яна не прыйдзе. Толькі не праганяйце. Толькі не праганяйце. Пашкадуйце. Я ведаю, няма за што. Проста так. Вы гэта ўмееце. Я вот тут каля печы на падлозе лягу і маўчаць буду. Толькі не праганяйце. Не праганяйце. Ты спіш, Васіль? Не. Не спі, ладна. Не буду. Баюся. Чаго? Баюся, што Бог ёсць ці сонца тваё. Баюся, што спытае. А што мне сказаць яму? Ну, выпей. Вада душу супакоіць. Выпей. Ты мне, Васіль, яшчэ што-небудзь скажы. Што сказаць? Усё самае нядобрае, самае паганае. Я цябе слухаю, душа спакайнее. Гэта ад вады. Не, ад сябе ты пагавары, пагавары. Мікіта, ты любіў мала. Мала. Шкадаваў мала. Мала. Плакаў мала. Мала. Ну, яшчэ, кажы, яшчэ. Усё. Разумней любві, шкадавання і слёз. Людзі нічога не прыдумалі і ці прыдумаюць. А ты болей скажы, ты пасудзі, пасудзі. Да не суддзя я, Мікіта, не суддзя. Да ты і сам усё ведаеш. Я ж чэсна працаваў. Казалі ісці, ішоў, казалі рабіць, рабіў, гаварыць, гаварыў. Ой, Васіль, свет навукол паганы. Свет добры, Мікіта. Добры, чысты. Гэта мы яшчэ дрэнныя. Нас саміх сябе перарабляць трэба, а мы, дурні, ўсё свет перарабляем. Хочам пад сябе падагнаць, а свет ён вечны, а мы его. Не ўсё ж я для сябе рабіў. Сэрца сваё, бывала, да болю у кулак заціскаў і рабіў. Значыць, не тое. І не так. Калі без сэрца. На Андрэя вашага тады я напісаў. Ты казаў. Але я праўду напісаў: хавалі вы зерне, мяшок у лесе на самагонку, каб у сваты ісці да маёй Алены. Ляжы спакойна, Нельга было Мікіта. зерне хаваць, сабатаж. Я не за Алены, вядома, а таму, што сабатаж. Вочы мне зірні, Мікіта. Вось так во. Ты не слухай. Зноў кручуся. За Алены. Я ведаю. Дык любіў жа. Любіў. Як думаеш, дзеці прыедуць, калі я... Прыедуць. А я б не паехаў. Да сябе не паехаў. Прыедуць, я кажу. Ты памажы мне, Васіль. Чым памагчы? Памаліся. Бога няма, каб быў, ён бы нас не давёў да гэтага. Сонцу свайму памаліся, каб хоць на магілку маю свяціла. Яно будзе свяціць. Не, ты памолішся. Спі. Дай вады. Да. Папе трошку. Мужчынкі, ці спіце вы там? Не хадзі сюды. Што на сняданак рабіць? А што зробіш, то і ладна. Васілёк, старшыню ж сустрэла. Перадай, кажа, свайму неўміручаму дзеду, гэта табе знацца, што калі пішуць ананімкі, дык не падпісваецца і адрас не пакідаюць. А ён кажа, мала таго, што падпісаўся, дык яшчэ напісаў, што яго мульцікам клічуць, і што Дзенікіным ніколі ён не быў і не будзе, а гэта не ананімка. Ага, я ведаю. Першы раз у жыцці ананімку пісаў. А коня, кажа, мы яму і так дамо, бясплатна. Ну, аформім, кажа, як ветэрану. Варта было, кажа, за глупства шум на ўсю краіну падымаць. О, ага, цяпер ужо глупства, а раней быў сродак. Хай, кажа, папраўляецца і прыходзіць. Аформім. Аформім. Так і сказаў. Ну. А, дапякло. Анна, а што ж рабіць? Я паміраць настроіўся. Да кінь ты такое гаварыць. Не дражні ты яе. А чаго? Нараджацца ж не ты, ні я не баяліся. А яе чаго баяцца? Смерць, як кусачая сабака. Не баяцца, не ў вочы глядзець не трэба. А ўжо бегчы не. Адразу схопіць за штаны і ўсё. Анна. Чаго? Што на двары? Ой, развязло. Вецер сыры са страхі цячэ. Макрэча на дварэ, макрэча. Гэта не макрэча, Анна. Гэта адліга. Першая. Яшчэ прымарозіць. Прымарозіць яшчэ, прымарозіць. Прымарозіць. Всё. А? Ну, от зараз дацягнуся. Вона. О. А. Фу. Ганна, прынясі штаны. Ці ты ашалеў? Чаго ўскруціўся? Я сказаў, давай штаны. Я табе зараз чапялой па штанах. Ляж ты. Ого. Ляжы, ляжы. Ганна, адмяцеліць я тебе і без штаноў змагу. Ты мне ведаеш. Ну, давай, кому сказано. Нашто яны табе? Пойду вунь на вуліцу ветрам падыхаю. Вядро прынясы. О, тут дыхай, ляжы. З парваным сэрцам на вуліцу яму захацелася. Доктарка вунь казала, каб 3 месяцы ляжаў, не варушыўся. Ой, каб мне язык адваліўся. І нашто было пра гэтага каня казаць? Ну, на, давай дапамагу. Не трэба. Да. Всё, свае штаны сам заўжды здымаў, сам і надзену. Ідзі адсюль. Ідзі, кажу. О. Ага. Капая. Накинь, Анна, не чуеш, мне кажу, на плечи. Вот так вот. Руки тяжко подымать. И сам пойду. Ну, тихонько, тихонько. Давай я тебя выведу. Сам кажу, все. О, тихо. Тихо, тихо. Там, каля порога трохи приморозило. Ганна, Ганна, ходи сюда. Никита, ходи сюда. Чаго ты ускруціўся? Ты яму не давай паміраць. Не пускай яго туды. Што хочаш рабі, сама за место яго ляж, а не пускай. Ён тут павінен быць. Жывуць жа людзі па 100 гадоў, хай і ён там, яму рабіць няма чаго. Ляжы ты, Мікітка, ляжы, ляжы. Прытуліся да мяне, калі можаш. Мікіта, бо. О, ну, о. Лягчэй стала, зусім лёгка. Памятаеш, ты хадзіла ў Піліпка свайго дазволу прасіць, каб жыць з Васілём. Ага. Схадзі і яшчэ раз на кладзішча ва ўсіх, хто там, прабачэнне папрасі за мяне. Сам не паспею. Ідзі. Хаця ідзі зараз, ідзі зараз, ідзі. Добра, Мікітка, добра. Дзе ты? Хто ты? Ці ёсць ты? Не ведаю. Калі ёсць, другі раз на гэту зямлю ты мяне ўжо не пусціш. Я не слухаў яе і не пачуў. Дай здароўя Мульсіку. Ты на ім тут яшчэ і трымайся. Калі б можна было б, калі б другое жыццё, у мяне нічога больш не было б, толькі шмат дзяцей і хлеба. Гэта святое, гэта ўсё. Мікіта. Мікітка, Мікітухна. Капая! Все больше не подморозить. Теплый ветрик навалился, весна. За дело взялась. Дай табуреточку твою. Василек. Василий, Чего? иди на тую половину. Чего? Ляж каля окна. А няма калі разлежвацца. Будь гной хутка вывозіць. А, каб з цёплым ветрыкам, з цёплым дождзічкам у зямельку. О, развідне пайду за сваім конём. Да куды ты? У тебе ж сэрца. Сэрца, сэрца. Сэрца ва ўсіх, а зямля не чакае, яна без нашых рук хварэе. Василек, ты только не хвалюйся. Ты што? Табе нельга. Табе жыць трэба, Василь. А, ты чаго? Мікіта, здаецца, Мікіта памёр, здаецца. Памажы мне паглядзець на печ трошку. Вот. Які сёння дзень? Дзень які сёння, Анна? Серада. А, што ж ты, Мікіта, мой дзень заняў? Прыйдзецца ў панядзелак. Анна. Што, Вася? За конем я все-таки пойду. А ты возьми нашу книжку. Сходи в кассу. Сдыми. Сотни две на поминки. Костюм новый купи. Бялізну, чаравікі. Трэба по-добраму чалавека да сонейка адправіць. У яго ж свае грошы ёсць. А, яго гэта, яго, а нашы гэта нашы, здымі. Добра, добра, добра. На Василь. пошце тэлеграму дзецям адбі. Так і так, бацька памёр. Прыязджайце. Адрасы ў яго ў кішэні, ён казаў. Хату прыбяры, яго і нашу, і кота яго забяры да нас. Вось так. Ага. Добра, добра. Ну, а пра астатняе я са старшынёй дагаваруся. Василек. Василек. Ён просил тебя помолиться. Мне выйти? Чого? Стой побач. Толькі ціха і не румзай. Добра. Аджыў сваё. Чалавек. Прыйшла яго ноч, прыйшоў наш вечар. Дзякуй вам, бацька, маці, што вы нас нарадзілі і вырасцілі. І табе, сонейка, дзякуй. Дзякуй і таму, хто надумаўся Адама з Евай зрабіць. І табе, Ева, дзякуй за тое, што ты нейкі забаронены яблык у боскім садзе з'ела. І што вас з раю выгналі, і што пачалі вы жыць пад адной коўдрай, род людскі пусцілі па свеце. Шло, шло, і да нас дайшло. А калі людзі з малпаў нарадзіліся, і той малпі, што з глузду з'ехала і чалавекам захацела стаць, таксама дзякуй. Ні за адну, нават самую горкую слязінку не наракаем на жыццё. Дзякуй за тое, што жылі, мучыліся, смяяліся, плакалі. Дай і нашым деткам цяпла і святла. Сагрэй іх, і каб вайны не было, не дай Бог. Праклянуць цябе людзі, калі будзе каму праклінаць. Уратуй ты нас ад гэтай чалавечай дурноты. І няхай ва ўсіх будзе шмат дзяцей. Можа, і нашы душы прыляцяць з сонца і ў іх уселяцца. Сонейка, наша сонейка, прачынайся. Ганна. Чаго это ты? Ганна. Ідзе нехта. Дзе? У вёску ідзе гуня. На канале «Культура» гучала заключная частка радыёверсіі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Вечар» па аднайменнай п'есе Алексея Дударова. Рэжысёр-пастаноўшчык, заслужаны дзеяч мастацтваў Украіны Барыс Эрын. Рэжысёр радыёверсіі, заслужаны работнік культуры Рэспублікі Беларусь Соф'я Гурыч. Музыку да спектакля стварыў заслужаны дзеяч мастацтваў Рэспублікі Беларусь Сергей Картэс. Гукарэжысёр Віктор Лішчанок, рэдактар Уладзімир Мехаў. Ролі выконвалі народныя артысты СССР Галіна Макарова і Віктор Тарасаў, а таксама народны артыст Беларусі Павел Дубашынскі. Год запісу 1984.